Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і мы зараз знаходзімся на сувязі праз скайп з Анатолем Лябедька. Спадар Анатоль Лябедька толькі што выклаў у сетыва відэазварот да кіраўніка Беларусі, у якім выклікаў яго не на дэбаты і не на стадыён, але на прамы эфир. Время пришло. Время большого отчета. Александр Лукашенко, я обращаюсь к вам. В июле 25 лет вашего правления. Пора подвести черту. Скажу сразу, я не намерен участвовать в выборах, которых нет. Меня не интересуют рейтинги, но я хочу задать вопросы, на которые вы никогда не даете ответ. Я приглашаю вас в прямом эфире ответить на 25 вопросов. Их зададут вам люди, граждане, налогоплательщики Беларуси. Вопросов будут тысячи, но мы отберем 25 самых актуальных. У вас 24 часа, чтобы ответить на это предложение. Время пошло. И это не ультиматум, это народный дедлайн. Понимаю, вам не просто дать согласие, вы же привыкли к монологу. А здесь вам придется отвечать, глядя в глаза миллионам избирателей, у которых вы забрали право выбора, и которым обещаете только по 500. Отказывать тем, кто хочет людьми зваться. Время идет. Делайте выбор. Либо приходите, либо уходите. Спадар Анатоль, вот мы зараз праглядзелі гэтае відэо, і вельмі такое падобнае на тое, што выкладаў Зеленскі ва ўкраіне. Гэта зроблена адмыслова ці так атрымалася? Ну, безумоўна, мы зараз шмат гаворым пра Украіну. Тысячы людзей з апетытам смакавіта абмяркоўваюць тое, што адбываецца ў Украіне, даюць парады, наставляюць, некага выбіраюць і гэтак далей. Ну і гэта ёсць нагода, каб вот гэты фон украінскі нейкім чынам выкарыстаць і ў нас, у Беларусі, у краіне, якая стаіць напярэдняй, на вялікі жаль, не выбараў, а дзвюх выбарчых кампаній. Таму нейкая прысутнасць ёсць безумоўна. Калі ёсць інтарэс да Украіны, то чаму яго б не выкарыстаць для нашай рэаліі, для нашай рэчаіснасці? Такім чынам падача сама ўсё ж таки была адмыслова так падабраная. Тым не менш, вот выклік на прамы эфир. Вы пачынаеце са слоў, што я не планую і не збіраюся браць удзел у, ну, скажем так, электаральнай выбарчай кампаніі. А вот чаму тады кіраўнік Беларусі павінен адказваць на гэты ваш выклік, хай гэта не дэбаты, а вот прамы эфир, чаму вот адказваць чалавеку, які ніякім чынам зараз, ну, нібыта у палітычнай барацьбе не завязаны? Што ў нас абавязкова толькі рэагаваць на таго, хто мае нейкія рэаліі ці нейкія амбіцыі, якія могуць быць і непамерныя. Я не гавару ад сябе. Я не магу сказаць канкрэтна ад колькіх людзей, але думаю, што такіх грамадзянаў, падаткаплацельшчыкаў у краіне шмат. Я б нават рызыкнуў бы сказаць мільёны, якія б хацелі задаць пытанне Александру Лукашенку, альбо якіх абсалютна не задавальняе тое, як Лукашенко рэагуе на праблемы, пытанні, якія накапіліся ў краіне ў грамадстве. Вот гэтыя вялікія размовы, гэта маналогі вялікія для сябе. А тут якраз ідэя ў тым, што людзі зададуць гэтыя пытанні. Гэта не Анатоль Лябедька задасць, не Пятроў, не Іванов Сідараў, а вялікая колькасць вельмі канкрэтных грамадзянаў. Я спадзяюся, што пасля гэтага ролика пойдзе другая хваля, калі людзі будуць вот просто з тэлефона записывать свае пытанні, размяшчаць іх у сацыяльным сеціве. Магчыма, гэта будуць браць нейкія інфармацыйныя ресурсы, тыя ж самыя папулярныя блогеры, ну просто грамадзяне. Яны сфармулююць пытанні, на якія яны ніколі не чулі прамога адказу да Александра Лукашенко. І вот з гэтага масіва пытанняў, ну так, камусьці трэба будзе адабраць 25 самых актуальных, самых злабадзённых, яны ўсё роўна будуць агучаны. Захоча ли Лукашенко прыходзіць у студыю на прамы эфир, ці не захоча, але вот пазбавіцца этой сітуацыі, што няма пытанняў, няма адказнасці, яму не удасца. Тым больш, што ідзе выбарчая кампанія, і так ці інакш трэба вырушыць наша беларускае грамадства, якое больш такі напамінае, ну, прабачце, але такі балотны стан, нейкую ціну. Трэба вырушыць, спрабаваць. Гэта спроба. Я не ведаю, чым гэта завершыцца, але тым не менш паспрабуем.
Вы сказали, некаму трэба будзе адабраць з гэтых пытанняў 25. Ўсё ж таки не вам? Ну, ёсць ініцыятары гэтай ідэі. Я не скажу, што гэта цалкам мая ідэя, ініцыятыва. Гэта нарадзілася прапанова, так можна сказаць і так, за кубачкам кавы некалькіх людзей, і потым ужо аформілася вось у канкрэтную прапанову. І тут пытанне нават не ў форме падачы, а ў тым, што у ліпені 25 гадоў праўлення Александра Лукашэнкі з царскімі паўнамоцтвамі. Па ўсіх канонах, зыходзячы і з тэхналогій, проста стомленасці людзей, ну гэта зашмат. Тым больш, калі гэтыя 25 гадоў група людзей ператварыла ў нейкія камфортныя умовы толькі для сябе, толькі для невялікай групы людзей. Таму галоўная нагода — гэта 25 гадоў правлення Александра Лукашэнкі. Другая нагода, што Лукашенко ніколі не адказваў у прамым эфіры на злабадзённыя актуальныя праблемы. Ён прывык да манолога, ён прывык да чыноўнікаў, якіх дрыжыкі ў каленках, ён прывык да прыкормленых журналістаў, але не да прамых пытанняў, і калі не ён вядучы ці не вядучыя, якія працуюць пад яго. Гэта новая якасць сітуацыі. Людзі маюць права за 25 гадоў задаць сваё пытанне Александру Лукашэнку наўпрост і атрымаць адказы. Не агульныя, а менавіта вельмі ясныя, вельмі выразныя напярэдні выбарчых кампаній. Бо Лукашенко ж ужо заявіў, што ён ідзе на 5-й тэрмін. Так што гэта, на мой погляд, вельмі актуальна і своечасова. Тым не менш, пакіну как бы за межамі ваши словы пра толькі прыкормленых журналістаў. Тым не менш, вельмі шмат задавалі Лукашэнку пытанняў, цалкам розныя, пачынаючы ад таго, так калі вы ўжо сыдзеце, і завяршаючы там іншымі вострымі эканамічнымі пытаннямі. Вот вы можете сказаць ад сябе, вот скажем, сваё пытанне, якое раней не гучала, на якое не было адказу, вот такое злобадзённае пытанне ад Анатолія Лебедзька, як прыклад. Зміцер, пытанне ў мадэрацыі. Я ведаю, што запрашалі і журналістаў апошні час з незалежных выданняў, але пытанне, у каго мікрафон, хто фармулюе гэтае пытанне, і хто потым застаўляе таго, хто адказвае, все-таки адказаць на пытанне, а не рабіць усё па сваіх лекалах. Вот у гэтым праблема. Таму і запрашэнне, каб Лукашенко прыйшоў у студыю якога-небудзь незалежнага інфармацыйнага ресурса, не дзяржаўнага. Гэта першае. Другое, што мадэрыраваць будзе не Эйсман, якая там у захапленні ад яго, а будуць людзі, якія насамрэч будуць, іх задача давесці да таго, каб пытанне прагучала і прагучаў адказ. Альбо у людзей было разуменне, што ў Александра Лукашэнкі няма адказа на гэтае пытанне. Ён проста разводзіць рукамі, або проста лухціць. І гэта трэба адразу фіксаваць. Вось у чым фішка. А не ў тым, што, могуць сказаць, мы запрашалі там і прадстаўнікаў Еўрапейскага радыё, і Свабоды. Вас запрашалі, але у вас была магчымасць толькі нешта сказаць. А потым паўната дзеянняў і рэагаванне заставалася за Лукашэнкам. Ён заўсёды ў гэтай сітуацыі быў вядучы, а ўсе астатнія вядомыя. Трэба памяняць гэтую сітуацыю. Тым не менш, як прыклад, бо кажуць, я не адзін раз чуў, што нават, да прыкладу, навошта ісці да яго на вялікую размову, ён ужо ўсё даўно сказаў. Усё сказаў, а вы кажаце, што не ўсё сказаў, не на ўсе пытанні адказаў. Каб адказаць тым людзям, якія кажуць, што ўсё ўжо сказаў, хаця б ад сябе тое пытанне, на якое асабіста вы так і ніколі не пачулі адказу. Я ніколі не пачуў адказу, напрыклад, на такое пытанне, што Александр Лукашенко, чалавек, які гаварыў заўсёды, што яго царскія паўнамоцтвы, што ён насамрэч кантралюе сітуацыю, што ў яго самыя разгалінаваныя сілавыя структуры. Што яму перашкаджала, што не дала магчымасцей раскрыць гучныя справы скрадання і забойства апанентаў беларускай улады і журналіста Завадскага. І я дабіўся, каб атрымаць ад яго адказ, дзе не хапае яму паўнамоцтваў. Чаму, напрыклад, той же самы Паўлічэнка, якога называюць кіраўніком эскадрона смерці, які дакументальна па сённяшні дзень знаходзіцца ў амерыканцы, а ён
фактычна на волі, хто тэлефанаваў і даваў загад вызваліць. Хто, чаму не быў, напрыклад, дапрошаны Віктор Шейман і іншыя канкрэтныя асобы, якія фігуравалі у дакументах таго ж Алкаева, у сведчаннях і іншых. На адным гэтым пытанні можна заставіць чалавека паказаць, ён хлусіць ці не. Ён насамрэч не мог вырашыць гэтае пытанне. Ці гэта азначае, што эта праблема ідзе на вяршыню улады. Ну вот, напрыклад, гэты блок, гэта пытальнікі, і тут няма адказаў. І Лукашенко ніколі на гэта пытанне не адказваў у такім канкрэтным рэчышчы, не адказваў на пытанні, якія гучалі вот хаця б у такой пастаноўцы, якую я зараз агучыў. Вы сказали, что хай прыходзіць на такі прамы эфир у рэдакцыю любога незалежнага СМІ. Такім чынам, вот вы не вызначалі, там, не дамаўляліся з кімсьці канкрэтна, што, магчыма, вот на гэтай пляцоўцы можна зладзіць такое мерапрыемства, ну, калі раптам яно атрымаецца. Такім чынам, выбар за кім? Гэта было класным, але я думаю, што недзяржаўная пляцоўка, яна можа быць любой, і можа пагадзіцца і Тутбай, і Свабода, і Еўрарадыё, і іншыя крыніцы, іншыя ресурсы, інфармацыйныя ресурсы. Не думаю, што гэта пытанне, што, напрыклад, пасля гэтага усе пачнуць адказвацца, скажуць, не, мы ад гэтай ідэі самой падкрэслюю. Хутчэй за ўсё, мой прагноз, што Лукашенко наўрад ці ён адгукнецца на гэтую прапанову, таму у нас это як бы пачатак гэтай кампаніі. А далей, што будзе вельмі важна, істотна, я падкрэслюю, калі людзі пачнуць, взяў свой телефон і проста-наўпрост сфармуляваў тое пытанне, якое ён лічыць важным, актуальным. Магчыма, пра заробкі, магчыма, пра тое, што людзі з'язджаюць з краіны, магчыма, пра тыя ж самыя канкрэтныя выпадкі карупцыі. І калі такіх пытанняў будзе тысячы, яны будуць ісці ў сацыяльных сетках, калі іх так ці інакш будуць аналізаваць тыя службы, якія каля Лукашэнкі, то ў гэтым будзе эфект. Просто мы абвастраем на пярэдніх выбарчых кампаній вот гэтую праблему. 25 гадоў гэта мала ці дастаткова? За 25 гадоў падаткаплацельшчыкі, выбаршчыкі, яны маюць права атрымаць адказы на пытанні не ў рэдакцыі Александра Лукашэнкі. Мне падаецца, што ў гэтым ёсць пэўная актуальнасць, і я разлічваю на тое, што ўсё ж такі людзі адгукнуцца і палічаць, што гэта важна, як такая грамадская кампанія ціску на ўладу. Можа, і Лукашенко задумаецца, што калі не зыходзіць з улады, то нешта перафарматаваць, таму што ён мусіць бачыць, што вялікая незадаволенасць людзей у грамадстве. Яна ёсць, але яе трэба сакумуляваць у нейкай адной выбарчай кампаніі, у адным канкрэтным пасланні да Александра Лукашэнкі. Альбо прыходзь, альбо сыходзь. Альбо адказвай на гэтыя пытанні, альбо выбірай для сябе камфорт пенсіянера, які займаецца іншымі пытаннямі сабой, але не палітыкай. Ну вось я прапаноўваў Александру Лукашенку прыйсці да нас у студыю, взяць удзел у запісу праграмы, ну, праўда, на іншую тэму, пра нацыянальную ідэю, але вось калі ваша прапанова кіраўніку Беларусі будзе разглядацца сур'ёзна, то мы застаемся пры сваім, можам прадаставіць сваю пляцоўку. Тым не менш, вы сказалі, 24 гадзіны даю на тое, каб атрымаць адказ, даць адказ. 24 гадзіны пройдзе, што далей? Ну, 24 гадзіны чаму? Таму што мы ведаем, што Александр Лукашенко збіраецца выступаць з традыцыйным штогадовым пасланнем. Ну, ёсць нагода як бы неяк адрэгаваць, ці сказаць, чаму ён не пойдзе, чаму ён гэты выклік не прымае. Ну, ёсць нагода, чаму задаць менавіта цяпер і ў такі кароткі тэрмін. Другое, мы ўсё ж такі рэалісты, і я думаю, што Лукашенко, канешне, пастараецца не заўважаць вось гэты ролік, вось гэтую прапанову. Але ён не зможа не заўважаць, падкрэсліваю, калі пасля гэтага тысячы пытанняў з'явяцца ў інтэрнэце. Не ад там лідараў палітычных партый, ці не толькі ад лідараў там палітычных партый, а проста ад звычайных грамадзянаў. Можа, з таго ж самага сельскагаспадарчага прадпрыемства, дзе гэтыя абгаджаныя каровы, і нехта задасць сустрэчнае пытанне Александру Лукашенку. У яго ёсць да іх прэтэнзіі да гэтых людзей, а можа, у іх таксама ёсць
прэтэнзій, можа да гэтай самай абгаджанай улады. Можа задасться пытанне той же самы блогер Пятрухін, якого ні за што зараз арганізавалі судовы працэс. Можа зададуць тыя самыя светлагорцы, дзе у горадзе перыядычна просто забруджанае паветра, дыхаць няма, і людзей побач, якія там у вёсках, у іх там і рвота, і дзеці хварэюць, і гэтак далей. Ці тыя, хто можа сядзець на чамадане, збіраецца з Беларусі, з'ехаць, можа ён таксама захоча задаць пытанне. І вот я разлічваю менавіта на гэта, на такую грамадзянскую актыўнасць, на тое, што мы ўжо пагаварылі, як лепш арганізаваць там дэбаты ў Украіне, хто з іх лепшы, за каго трэба галасаваць. І зараз звернем увагу на нашу беларускую рэчаіснасць. І тое пытанне, пра якое вы гаварылі, якое вы задавалі, Зміцер, мы можам і сказаць, што вот пытанне адзін ужо сфармулявана, рэдакцыя Еўрапейскага радыё, яно ёсць, яно ў парадку дня. Чакаем другое, третье, чацвёртае і гэтак далей. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі праз скайп быў Анатоль Лебедзька, які звярнуўся да кіраўніка Беларусі з прапановай правесці прамы эфіры, адказаць на надзённыя пытанні беларусаў. З вами працаваў Зміцер Лукашук. Дзякуй, да сустрэчы.